дзён пасля Пасхи, пасля Воскресения Христа у Костёле отзначаем спасание Духа Святого. День так само народзеного Костёла. Сегодня молимся за всю нашу парафию, просим в ласках Духа Святого, об Его дарах для нашей парафии, особливо для тих, хто зараз хворіє, для тих, хто застався вдома. Так само пам'ятаємо про всіх випускників, всіх школьників, всіх студентів, тих, які зараз здають екзамени, які так само скончили школу, скончили навчальний год. Пам'ятаємо об усіх їх у наших молитвах. Как мы могли годно удельничать в этой святой мши, перепросим Бога за наши грехи. Споведаемся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что согрешили вины, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя вина. Тому прошу на святейшем, за всю Ивану мою, усих ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала вышине Богу, Пам'ять Христу покой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, Богородия Небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Святый народный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на землі гріхи світу, змилуйся над нами, який береш на землі гріхи світу, прийми моління наше, який святиш правооружайця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Боже, Ти праз гостину сьогоднішнього свята освячаєш свій костел, який єднає усі племена і народи. Наповни увесь свет дарами Духа Святого и однови у сердцах верных плен Твоей ласки, якую мы отримали на початку обвящения Євангелія. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володавить у єдності Духа
Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Деял апостолов. Коли настал день Пятидесятницы, усе были разом на одном месте. И раптом узнялся шум с неба, ниби повел ветра носом, и наполнил весь дом, где сидели яны. Изъявились им языки, поделенные быцом от огня, и затримались на кожному з них, и наполнились усе Духом Святым, и почали говорить на інших мовах, як Дух давал им промовлять. Были в Иерусалиме юдеи, люди побожные с усякого народу под небом. Коли узнялся шум гэты, собралося множество людей, і захвалявалася, бо кожний чув їх, що яни говорять на ягоній мові. І бентежилися і дивилися, кажучи, ті ж усе тие, що говорять, не галілейці? Як же ми чуємо кожну свою мову, у якої народилися? Парафіяні і мядяні, и Амалиты, и Жихары Месопотамии, Юдеи и Каппадокии, Понта и Азии, Фригии и Памфилии, Египта и часток Ливии, сумежных с Киринеей, вы приезжие римляне, Юдеи и прозелиты, критяне и арабы. Мы чуем, что яны говорят нашими мовами про великие справы Божии. Это Слово Божие. Спошли, Пане, своего Духа, и обнови обличья земли. Спошли, Пане, своего Духа, и обнови обличья земли. Благослови, душа моя, Пана, Пане Боже мой, Ты
Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ніхто не може сказати «Єсус Пан», коли не буде у Духу Святим. Розные есть дары, али той сам Дух. Розные служения, али Пан один и той самый. Розные деяния, али той самый Бог, який робить усё во всіх. Али кожному дається проявлення Духа на користь. Як тіло одно, али має много членів, які, хоч і шмат, складаються одно тіло, так і Христос. Бо усі ми одним Духом охрещені в одно тіло, юдеї ті греки, невольники ті свободні, усі напоєні одним Духом. Это Слово Божие. Боже, Дух Святый, приди, меня местного спаши, нам светла Твоего струни, очам Твоих посмеши, сердцем правду покажи, и свои дары нам дай. Сутяшитель сердц людских, наимилейший гостю их, а солода стомленных, отпочинок смученных, и вода для прагнучих, сутяшение плачучих. О, світло щасливое, серце вглиб вникливое, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж вся растворения, пустота и небытие, что нечисто в нас обмыть, что засохла оживи, что поранен нас лячи, что в нас твердое схили, скривлено правым чини, холод сердца разогрей, дай же Твоим верным, Божьей ласки певным, всем Твоих святых даров, дай заслугу мужности, вытривать у верности, дай и радость вечную. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запали в их огонь своей любови. Пан с вами. Читание Святого Евангелия по Иоанну. Коли был вечер того першего дня тыдня, и двери дома те збирались в учне, были замкненные от страху перед иудеями, пришел Иисус и стал посередине и сказал им: «Супокой вам». И сказавши это, показал им руки Бог. Узрадовались в учні, убачивши Пана. Тогда Иисус знал, сказал им: «Супокой вам, як послал меня Отец, так и я посылаю вас». И сказавши это, дыхнул и каже: «Примите Духа Святого. Кому отпустите грехи,
тому будуть відпущені. На ким покинете, на тим застануться. Это слово Бога. Перед першей святой мшой на 8 годин сестра Игнация призналась мне, что трошки сумує об той немагчимості святкування вігілії Духа Святого, той, яка була у нас вчора, це було в нашій парафії сакрамент конфірмації, сакрамент біжмування. Шмат людей рихтується до цього сакраменту і маю надію, що колись це сповниться. Вчора так само, розважаючи це свято, так само об этом думав об тим, що як пробач повинен був би задати так само питання тим кандидатам, які хотіли прийняти цей сакрамент. І, напевно, так само запитався, що і не можуть сказати про Духа Святого. І згадав такий момент свого життя, коли передо мною стало таке питання, що я можу сказати про Духа Святого. І це було вже, може, одразу після школи, на першому курсі. І це питання мені поставили передо мною представники такої супольності, яка називається свідки Єгови, ряди таких людей, які часами можуть запитатися вас на вулиці вдома. Ну і так здарилося, що питалися, в якого Бога ти віриш, і хто такий Дух Святий для тебе. І може в той момент я акурат, ходячи в костюм, практикуючи вже, будучи досить дорослим чоловіком, я усвідомив собі так справді, що мало увогуле задумуюся об Духу Святому. В першу чергу мало задумуюся об ним як об особі. Бо я не наприклад, свідки Єгови стверджали, що це певна моц, певна енергія, певна сила, яка діє Бога. І ось Дух Святий, чому це так важливо, як ми його зрозуміли, що він так само особа, що Дух Святий з'являється особою. Бо з речами, з чимось абстрактним, або з чимось матеріальним, що ми можемо, до чого ми можемо докранутися, ми ніколи не зможемо мати відношення. Відношення ми зможемо мати тільки з особою. І відношення в першу чергу з Богом, в першу чергу з Духом Святим, це відношення ті, які так само в Тройці Святої не проявляються, це відношення любові. Любові досконалої Духу Святого. Вельми важливо зрозуміти, що Дух Святий – це особа. І справді поглядіти, що ми справді відаємо про Духа Святого, як ми до нього відносимося, ким ми його лічимо. Відомо, що може це у нас бути справді тяжкість з цим, бо коли вже більш-менш молимося до Бога Отця, хоч і так само кажу, що з тяжкостями, коли більше до Христа, бо це справді Ісус наш збавця, Бога чоловік, який наш відкупитель, нам для Його, раз Його вельми легко молитися. То може справді мало просимо об дарах Духа Святого, мало звертаємося, а тільки Дух Святий діючи в нашому житті. Може бути під час сакраменту біжмування, може під час інших якихось подій. Сьогоднішня літургія слова, яку ми тільки що чули, вона не покидає нас десь так наобочу тільки історичним тих подій, які здарилися. І ось можемо це вспоминати як нову історію. І сьогодні ми зібралися на літургії, ось так сказати, вспомнити це. Літургія має таку здольність, що так само робить нас удільниками ось цих подій. Ми зараз удільничаємо той події, яка вже здарилася і здарається. І
І так само це спасання Духа Святого, і воно ось зараз серед нас. Дух Святий дійничає серед нас. Про Духа Святого може бути ще інше міркування, ось інша група людей зараз так само ведаеце, може некоторые не ведаюць увогуле, што ёсць шмат, патрошку шмат уже развиваюцца таких ось харизматичных рухаў, тых, што мы называем. І, ну, може, тут такое асабіста маё стаўленне да гэтых ось рухаў харизматичных, што людзі, якія часамі шукаюць пэўных сенсацый, шукаюць пэўных, як бы я сказал, такое слово, напэўна, не хацеў пакрыўдзіць харызматы Духа Святого, але часамі спецэфект. Чаму пра гэта кажу, што трэба выразна нам адрозніць знакі Духа Святога і тое, як Дух Святы дзейнічае ў чалавеку. І мы можам шукаць, сапраўды ёсць гэтыя харызматы, сапраўды Дух Святы дзейнічае ў касцёле, калі дарыць гэтыя харызматы мовам, калі дарыць гэтыя харызматы прароцтва. Гэта ласка, гэта пэўная патрэба, гэта значыць так трэба, ёсць пэўная неабходнасць на гэта. Але паглядзіце сённяшнія чытанні, якія мы чуем. Вось якія знакі Духа Святого мы бачым. У дзеях апостольскіх ёсць тое месца, калі апостолы разам з Марыяй чувалі, чакалі на спасванне Духа Святого. Напаўніўся моцны вецер. У нас якраз сёння моцны вецер, таксама можна сказаць так. Былі огненныя языкі. Але в Старым Завеце ёсць такія словы таксама, што Бога няма у гэтым ветры, Бога няма ў гэтых вось огненных языках. Але у чым праявілася вось дзяванне Духа Святого? У чым ён дзейнічае? Дзе ягоная прысутнасць? Тыя вучні, тыя апостолы, якія сядзелі, закрыўшыся за дверамі, яны выходзяць і з адвагою пачынаюць абвяшчаць Слово Божае. І тыя дары, вось тое, што мы лічым, вось вельмі, гэта вельмі цікавая рэч, правда, што хтосьці не ведаў Бога, пачынае прамаўляць, і мы яго разумеем, і ён разумее, што кажа, гэта сапраўдны дар, але ён толькі вось з'яўляецца пэўнай прывадай, але тое, што Дух Святы змяніў сэрца апостолаў, змяніў сэрца вучняў Хрыста, што ён забраў гэты страх, што даў ім адвагу, даў ім сілу прамаўляць гэтае слова, абвяшчаць Евангелие. Яны сидзелі, яны не ведалі, што рабіць. Яны бачылі Хрыста ў воскресных, але што далей? В жыцці нічога не змянілася. І кажу, што Дух Святы дзейнічае да гэтай пары, бо Христос, ён спасваў гэтага Духа Святого для касцёла і з'яўляецца тым суцішальнікам, які дзейнічае ў касцёле. Дзейнічае ў той момант, калі маладая дзяўчына, студэнтка паехала вучыцца на вучобу і сустрэла пару, якім хлопец, з якім ён закахалася ў яго, я таксама не закахаўся ў пэўным моменце, можа сказаць, што вось переязджай да мяне, будзем жыць разам. І яна кажа, што не, вось я не магу так. І не таму, што цябе не кахаю. Таксама дзяванне Духа Святого. Дух Святы дзейнічае, калі ты здольны сказаць, што не, я не буду красці на працы, а іншыя кажуць, нічога страшного, усе крадуць, вось мы з табой дзелімся, ты нас прыкрыў. Дух Святы дзейнічае, калі кажа, што не, ты не можаш жыць у граху чужародства, ты не можаш жыць з гэтай жанчынай, з гэтым мужчынай. Дух Святы дзейнічае, калі дае табе сілу і моц, сказаць, не, я не буду з вами піць. Мне гэта не патрэбна, бо я слабы чалавек, я магу упасці на гэтым граху. І мы часамі вось ад Духа Святого можам упасці ў гэтую спакусу, можам трапіць у гэтую вось такую ловушку злого
так само будем патрабаваць пэўных спецэфектаў. Мы будем патрабаваць нейкіх надзвычайных, менавіта такіх праяўленняў цудаў. Не так давно про святого Павла читали такие фрагменты, які мне таксама вельмі спадабаўся, як показано дзяванне Духа Святого, як він дзейнічае. Святы Павел і бодайже Сілас яны трапілі ў вязніцу. І в пэўным моменце дозорца перадаў іх тому ахоўніку, якіх ахоўваў, вартаўніку. Той закаваў іх у калодкі, закаваў у ланцугі. Павел з Івасом молилися праз усю ноч і псалмамі прославляли Бога. В пэўным моменце быў страшэнны землятрус, так што гэты мур гэтай турмы, гэтыя сцены, яны абсыпаліся проста. І в пэўным моменце гэтыя ланцугі таксама паспадалі. І ў гэты момент вось менавіта прачнуўся гэты вось той, хто ахоўваў іх, прачнуўся гэты вартаўнік гэтай турмы і убачыўшы, што сцены гэтыя вось менавіта развалі, што ўсе, напэўна, паўцякалі, хацеў папросту забіць сябе, а святы Павел кажа, што схавай свой меч, мы тут, вось зараз. І ён растлумачыў, што мы вось прапаведаем Езуса Хрыста, і гэты вартаўнік гэтай турмы прыняў хрост, прыняў да свайго дому. І тут вось таксама паказана дзяванне моцнага Святого. Цуд не ў тым, што быў страшны землятрус, і што вось менавіта гэтая сцяна вось ад гэтых камер вось разбурыліся і паўпадалі. І цуд не ў тым, што нейкім чынам ланцугі гэтыя паспадалі з рук. А цуд у тым, што вось Святы Дух так напоўніў сэрца гэтага вартаўніка, што так напоўніў сэрца святого Павла, што той здолеў прабачыць гэтаму чалавеку, які закаваў яго гэтыя кайданы. Так напоўніў сэрца таксама гэтага вартаўніка, што той здолеў прыняць Евангелие. І ў гэтым вось менавіта цуд Духа Святого. І гэта галоўнае вось яго дары, гэтыя пэўныя ласкі, якіх мы сапраўды патрабуем, якіх мы павінны чакаць. Адзін вось такі таксама мітрапаліт, бодайже патрыарх Антыохій, падчас такога экуменічнага спаткання сказаў такія падобныя словы, я не памятаю, але в касцёле каталіцкім яны шмат разоў паўтараюцца, кажучы, што без Духа Святога Бог дзесьці далёка. Может быть только таким неким моральным абсолютом недосягаемым. Без Духа Святого Евангелие становится просто такой мертвой литерой. Без Духа Святого вот миссия Костела, проповедование Евангелия становится пропагандой. Без Духа Святого житье христианина это просто некая моральная неволя. Человек попадает в моральное рабство. И мучается тогда, и мучает себя. Дух Святый дзейнічае ў касцёле, дзейнічае ў святых сакраментах, дзейнічае тут, вось сёння, зараз, у нашых сэрцах. Той момант узгадай сабе кожны, нехай узгадае сабе, калі прыходзіш да споведзі, і сапраўды шукаеш гэтага паяднання з Богом. Не абавязак, але вось менавіта таго прабачэння грахоў, каб Бог вызваліў цябе ад гэтага грэху, каб дараваў табе тваю браню. Ты шукаеш вось Божай міласэрнасці, і сапраўды Дух Святы вось у гэтым сакраменце дзейнічае так, як кажа сёння Езус у гэтых словах Евангелія, каму адпусціце грахі, каму адпусцяцца. Адзначаем сёння таксама вось народзіны Касцёла. Народзіны Касцёла значэнне таксама, калі вось вучні перасталі быць тымі, хто сядзеў у гэтым вячэрніку, сядзеў і чакаў, не ведаючы, на што рабіць. І вучні сталі сапраўдным касцёлам, тым, хто абвяшчае Хрыста, сталі сапраўднай супольнасцю. Няхай сёння Дух Святы будзе ў нашым жыцці вось не толькі якімсьці вось такім госцем, але тым, хто яго дапаўняе, тым, хто нас вядзе. Няхай нашыя малітвы таксама будуць скіраваныя да Духа Святого. Каб мы не забываліся прасіць, каб мы
дозволяли Ему удзельнічаць у нашым жыцці, как дозволяли змяняць Яго, как напаўняліся таксама любов'ю. Няхай так станецца. Амин. Вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога. У день спасания Духа Святого вознесем наши супольные просьбы до Бога. Молимся за святый костел, как усих его верников оживлял Дух воскреслого Христа. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как учение Христа, якое Он несе усім людям, посприяло установлению спокою и миру у свете. Тебе просим. Молимся за тых, кто подчас великодных дём принял сакрамент Христу, как умацованным даром Духа Святого, и они были соправдными свидками Христа. Тебе просим. Молимся за краины, где христиане сустракаются с великими тяжкостями узнавания своей веры, как они отримали падтрымку и сутяшение Духа Святого. Тебе просим. Молимся за усіх, кто выправил свое жыццё на лепшее, как с Божьей допомогой они оживотворяли принятые постановы. Тебе просим. Молимся за нас, тут присутных, как дарами Духа Святого мы были умацованы у веры и надеи. Тебе просим. Доручаем Пане Тобі усіх людей хворих, усіх тих, хто змагається з епідемією коронавірусу. Так само доручаємо Тобі тих усіх випускників, усіх тих, які закінчили цей навчальний год. Просимо покрити дарах Духа Святого. Тебе просимо. Отче, Ти навіки з'єднав нас у своїй любові. Учини, як хвала воскресіння Твоєго Сина, і моц Духа Святого вярги нас до глибішого познання Твоїх таємниць. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Thank you.
Помолитесь, братья и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Просим Тебя, Отче Небесный, учени, как Дух Святый, дал нам глубей зразуметь таємницю Евхаристичной оферы и привел нас до полного познания правды. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серця. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаведна, як мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, усемагутны вечны Божа. Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Христе, Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы ў вызнанні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышняя, благословенный Твой, кто приходит в имя Милостивый Отче, покорно просим и молим Тебя праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную оферу. Складаем ее Тебе найперш за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавы одорвать с упокоем, оховывать и однать, и кировать им во всем свете, разом со слугой Твоим Папом нашим Францишком, Бискупом нашим Тадеушем и усими, кто верно заховывает и вознає католицкую апостольскую веру. Памятай, Пане, про слугу Твоих, про всех наших парапианов. І про всіх тут присутних, вірою даності, яких Ти ведаєш, за їх ми приносимо Тобі гэтую ахвяру хвали, і яны таксама яе Табе приносять за сябе і за всіх своїх близьких, за откуплення своїх душ, за надію на спавнення і уратовання узносять свої молитви до Тебе, до Бога вечного, живого і правдивого. У єдності з усім Костюлом, у найсвятейший день Пятидесятницы, коли Дух Святый объявился апостолом в огненных языках, найперш пошарную успоминаем благословленную завсюди Панну Марию, Мать Бога и Пана нашего Иисуса Христа, а так само святого Юзефа, обранника Наисвятейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, и усіх святых Твоих, праз их заслуги и молитвы, нехай во всем оховывая нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим эту оферу от нас, Твоих слугов, и от усей земли Твоей, заховай дни наши в Твоем супокое, збав нас от вечного осуждения и доучи до Твоих выходов. Просим Тебя, Боже, муцию своего благословения, освяти эти дары и учини их досконально.
стались яны для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напередодні муки Он узял хлеб у свои святые достойные руки, поднял очи до неба, до Тебе, Бога Своего Отца Всемогутного, и, подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсіх, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв гэтый почесний келих у свої святые достойные руки, знов Тобі подяку складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Гэта великая таямница веры. Пане, мы слуги Твои и Твой люд святый, успоминаючи благословленную муку и воскресение, а так само хвалебное небо ушествия Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даровых щедротов, ахверу чистую, ахверу святую, ахверу беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узвеленные милостиво и спогадно, и ласкаво прими її, як прийняв дари праведного слуги Твоего Авеля, ахверу патриарха нашего Авраама, и святую, да беззаганную ахверу, якую принес Тебе наивысшейший святар Твой, Мелхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести эту ахверу на Твой небесный алтарь, продавліча Твоей боской величи, как завсёды все мы, які удзельничаем у гэтай ахверы алтара и прымаем наисвятейшее тело и кровь Сына Твоего, отрымали щедрое небесное благословение и ласку. Памятай, Пане, так само про слугов Твоих, якія дошли перед нами со знаком веры и вспять у супокоя. Просим Тебе, Пане, дай им и всем, кто спочивает во Христе, пребывать вместе с утешением святла и супокоя. Так само и нам, грешным слугам Твоим, якие сподзаются на великую милосердность Твою, будь ласкавы дать уделу едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Варнавом и всеми святыми Твоими. Уведи, просим, и нас в их супольности, не для наших заслуг, але дякуючи Твоему пробачению, праз Христа Пана нашего, праз якого Ты, Боже, все гэтые доброты неоспынно створаешь, освящаешь, оживляешь, благословляешь и нас ими наделяешь. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пожара и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, ими являемся, тому осмеливаемся казаться.
дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийшли Збавця нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру престола Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одари Тебя супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечерю Его.
Боже, Ты щедро наделяешь свой костюм небесными дарами. Захавай, просим, спасленную нам ласку, как действенным был у нас дар Духа Святого, а духовный посевок допомог нам досягнуть вечного откупления. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Послухаємо Біблію. Дякую усім за офіарність, за допомогу на користь костюму кляштера, усім, хто працював тут, вокруг території нашого костюму, на території нашого костюму, доглядав квітки, сажали нові квітки. Дякую великий, нехай за учинення добро вас узнагородить Пан Єсус і святий наш Отець Францішек. Починається місяць червень, коли особливо ушановуємо Святейшее Серце Пана Єсуса, і набоженства червенські будуть проходити в нашому костюлі у 17:30. Захочуємо так само молитися вдома у своїх сім'ях літання до Найсвятейшого Серця Пана Єсуса. На гэтым тыдні адзначаем 1 чэрвеня ў панядзелак свята Найсвятейшай Панны Марыі, Маці Касцёла. 3 чэрвеня ў сераду ўспамін святога караля Авангії і паплечнікаў мучанікаў. 4 чэрвеня у чацвер свята Христа, найвышэйшага і вечнага святара. 5 чэрвеня ў пятніцу ўспамін святога Боніфацыя, біскупа і мучаніка. У наступную нядзелю, 7 чэрвеня, это будзе ўжо нядзеля урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. У аўторак, пасля вячэрняй святой імшы, набажэнства да святого Яцапіва, у чацвер, як звычайна ў нашай парафіі, з 17:00 да вячэрняй святой імшы, адорацыя Найсвяцейшага сакрамента. Ну, яшчэ такая навіна, што 5 чэрвеня свае іменіны будзе азначаць я. Так што, калі хочаце, можна за мяне будзе памаліцца у наступную нядзелю падчас вячэрняй святой імшы о 18:00 гадзіне. Дзякуй за малітву, ўжо зараз скажу. Можаце застацца дома, таксама добра памоліцеся. Яшчэ ёсць одно паведамленне з курыі Мінска-Магілёўскай, і было пленарнае паседжанне каталіцкіх біскупаў. Яны таксама дазваляюць наступнае. Кажуць, што пішуць нам такое пасланне, што час выканання абавязкаў Велікоднай камуніі і споведзі у сувязі з гэтымі падзеямі каранавірусу працягваецца аж до 15 жніўня. І таксама ёсць пэўныя агранічэнні да працэсіі Божага цела, які мы таксама пазней будзем думаць пра гэтую арганізацыю, як в гэтым годзе зрабіць. Але яшчэ важная аб'ява, што запланаваны на 3-4 ліпеня Будслаўскі фэст пераносіцца на пазнейшы час. І будзе таксама пра гэта паведамлена пазней, калі гэта будзе магчымасць. Разам з тым 2 ліпеня ў Будславе адбудуцца штогадовыя парафіяльныя адпусковыя ўрачыстасці, і парадак набажэнства будзе наступны. 1 ліпеня будзе о 18 гадзіне святая імша, 2 ліпеня ад 9, 12, 18 гадзін. Таксама будзе магчымасць памаліцца Будславе. Яшчэ толькі хочу сказаць, што надыходзіць, завяршыўся ўжо гэты катэхетычны год, наш таксама навучальны, но трошку так неўрачыста, бо не можам яго так гэтую падзею святкаваць, але пэўныя, я думаю, што пэўныя вынікі, як гэтая эпідэмія скончыцца, калі вас таксама будуць падведзены гэтага часу, наколькі ён быў плённы. Хочу до вас таксама звярнуцца з такой просьбой, і ведаю, што можа гэта цяжка зноў казаць гэта, але будьце, калі ласка, асцярожныя гэты час, будьце больш уважлівыя да свайго здароўя, сваіх блізкіх. Ведаю, што гэта ўжо стаміліся, што надакучыла, што ўжо колькі ж можна гэта цярпець, гэты каранавірус, але зараз якраз такі мы перажываем найбольш цяжкую сітуацыю з гэтай хваробай звязаную. Таму, калі ласка, калі ўжо цярпелі і
2 месяцы не ходили вось до касцёла, то ўжо дацярпіце гэты час, ужо сядзіце дома, звяртаюся да тых таксама, хто да нас вось давучыўся праз трансляцыю, што трэба яшчэ трошку пацярпець. Можа быць вельмі складаная сітуацыя таксама вось у маладзежні, таксама увогуле ў нашай краіне, але кажу, што трэба быць асцярожнымі, берагіце сябе, сваіх блізкіх, іхнае здароўе таксама. Зараз на гэты час прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Схилите головы на благословение. Бог, Отец Святва, який сьогодні спаслав своим апостолам обіцяного сутешальника и наполнил святом их сердце, нехай благословить вас и наделить дарами Святого Духа. Нехай огонь Святого Духа, який з'явився над учнями, очистить ваше сердце от грехов и наполнить вас святом небесным. Дух Святий, який поєднав різні народи у визнаванні єдиної віри, нехай вас умацує у этой віри і здійснить вашу надію сузирать Бога в небі. Благословення всемогутного Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай сидя на вас і застанеться назавсюди. Ідіть у супокої Христа. Дякую Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, слухай славу Господи.